Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і мы як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады і наш сённяшні першы эфір мы распачынаем з гасцямі з далёкай сонечнай, але такой блізкай нам Філадельфіі, таму што просто не можа Філадельфія быць не блізкай нам, бо там на алеі сцягоў звычайна заўсёды фактычна развіваецца бел-чырвона-белы сцяг, стаіць помнік Касцюшку і ёсць выдатная арганізацыя Беларусь Freedom Філадельфія. І вось сустракайце, калі ласка, прэзідэнт Беларусь Freedom Філадельфія, віцэ-прэзідэнт Асацыяцыі беларусаў Амерыкі Сяржук Шаліга. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, Зміцер. Вельмі прыемна сустрэцца на твае тэрыторыі. Ну так, ужо мы некалькі разоў быў Сяржук у нас у эфіры, але ўсё неяк зумам, ўсё адтуль са сваіх Амерыкаў, а зараз вот на нашай тэрыторыі разам з сяброўкай суполкі Беларусь Freedom Філадельфія, сузаснавальніцай кампаніі Сокол GXP Сервіс Марыяй Астапенко. Прывітанне, спадарыня Марыя. Прывітанне. Ну што ж, шаноўнае спадарства, давайте мы пачнем, ведаеце з чаго? Раскажыце мне і ўсім нашим слухачам і гледачам про тое, што адбываецца у беларускім жыцці Філадельфіі. Я чаму пытаюся? Днямі у мяне была размова, інтэрв'ю з нашай беларускай пісьменніцай, якая жыве ў Вашынгтоне, Таняй Заміроўскай, і прыйшоў каменты адзін чалавек, які, я так разумею, таксама жыве зараз там у Вашынгтоне, які пачаў расказваць пра тое, што да беларуская суполка тут ввогуле нулевая, нічога не робяць, ніякай ініцыятывы няма, ўсё, карацей кажучы, выжжанае поле, як у Беларусі фактычна. Раскажыце, што адбываецца ў Філадельфіі ў гэтым сэнсе? Беларускае жыццё ёсць у Філадельфіі? Сяржук. Я бы параіў гэтаму спадару прыехаць да нас у Філадельфію і паглядзець сваімі вачамі на то, як у нас нічога няма, таму што у Філі беларуская туз, ён у нас ніколі не останавливаецца. Ось, мы продолживаем нашу працу і працуем адразу по некалькім напрамкам. Як ты ведаеш, наша культурніцкая частка вельмі для нас важлівая, і наших два галоўных праекта, гэта Купалле і Дзень волі, мы робім уже не першы год. Ось, і людзей прыходзе кожны год больш і больш. То бок гэта індыкатар таго, што беларусы Філадельфіі ёсць, ім цікава, і яны адчуюць сабе беларусамі. Марыя, гэта ж прэзідэнт. Яму как бы на броневічку так вот, просто по статусе положено стаяць. Скажыце ж праўду і шчыра. Што там адбываецца? Ёсць такія прэзідэнты, якія кажуць праўду. Ось Сяржук такі у нас прэзідэнт. На самой справе жыццё у нас б'е ключом, капытам, і там мы не можам адпачыць насамрэч. Столькі праектаў і столькі натхненняў, нават з Варшавы мы ўжо везем столькі ідэй, што я нават не ведаю, калі мы гэта ўсё зможам зрабіць, але у нас ёсць нагатовачкі, нарыхтовачкі, мы пасустракалі цікавых людзей, якія прадстаўляюць беларускую культуру тут, у Варшаве, набраліся ад іх вопыту, і будзе толькі цікавей у нас, я б так сказала. Слухайте, про культуру мы яшчэ паговорым. Давайте вось все ж таки, я ведаю, что вы цэлай такой дэлегацыяй з Філадельфіі прыехалі на форум, які ладзіла АБА, Асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой. Скажите мне, як сузаснавальніца кампаніі, як бізнес-вумен, што цікавага для вас, як для прадстаўніка бізнеса беларускага, але ў Амерыцы, было падчас гэтага форуму? Па-першае, гэта тое, што можна было сустрэць сваіх аднадумцаў, таксама бізнесоўцаў у розных узроўняў, там супервялікіх кампаній і там невялічкіх нейкіх вытворчасцяў. Connections, это тое, за чым мы прыехалі ў першую чаргу. Былі цікавыя панелісты, якія дзяліліся сваім вопытам. І
шмат чаго мы ўзялі менавіта як у адукацыйным сэнсе. Ну, таксама сустрэць усіх там сяброў, таму што мы шмат каго ўжо ведаем, і пабачыцца, паразмаўляць таксама было прыемна. Ну, вот вам асабіста як бізнес-вумен было цікава вот па бізнес такім кантактам прайсціся, нешта атрымаць, нешта падтрымаць? Ну, не толькі бізнес-кантактам, таму што ў бізнесе ты ніколі не ведаеш, які кантакт для цябе стане бізнес-кантактам. Таму моя справа была там паразмаўляць з усімі і паглядзець, чым жыве Варшава, чым жывуць бізнесоўцы ў Еўропе, таму што у нас у Амерыцы мы ўжо ведаем, мы былі на такім форуме і хацелася паглядзець, як гэта ладзіцца тут, якія бізнесы ў Еўропе, якія у іх ёсць праблемы з тым, як адкрыць можа бізнес, зарэгістраваць, з чым яны сутыкаюцца, як яны выходзяць там з цяжкіх становішч, паразмаўляць. Таму што нават калі ў цябе розныя бізнеса і там вы не будзеце рабіць бізнес разам, там это не твой патэнцыйны кліент ці там прадавец ці што, просто як з пункту гледжання бізнесу, якія праблемы у такіх жа людзей, як і ты. І як яны з іх выходзяць ці не выходзяць. Ну і такая падтрымка, таму што беларус, як мы кажам. Мы ведаем шмат людзей, таму ты пазнаёмся з аднім чалавекам, які там, я не ведаю, там завушніцы вырабляе, але ён ведае чалавека, які там робіць маркетинг, і я вось шукала такога чалавека нам у кампанію. Ну і такім чынам, у нас ёсць там напрацовачкі, так, мы працягваем свой бізнес-трып. У нас яшчэ запланавана некалькі сустрэчаў з людзьмі, з якімі мы менавіта пазнаёміліся на форуме. Сержук, ну вот Марыя все ж таки з пункту гледжання бізнес-вумен ацэніла, а вот твоя цікавасць як прэзідэнта грамадскай арганізацыі, якая была у прысутнасці на гэтым бізнес-форуме? Я ехаў туды з вельмі канкрэтнай місіяй, каб данесці праз гэту пляцоўку месседж до беларускіх бізнесоўцаў. І месседж гэта стаіць у тым, што яны павінны заўсёды помніць, што яны беларусы, і став успешнымі, паспяховымі бізнесоўцамі, яны таксама павінны дапамагаць сваім суполкам. Ведаць пра такія вот некамерцыйныя грамадскія арганізацыі, як АБА ці Беларусь Фрыдам, і перш-наперш удзельнічаць у жыцці суполак, таму што даже валантэрская нейкая дапамога нам заўсёды патрэбна. І калі ёсць мажлівасць дапамагчы фінансава, таксама, потому что мы не камерцыйныя, гэта ў самой назве. І каб аплачваць нейкія культурніцкія праекты, нам патрэбна некая дапамога. І вось праз гэта беларускія бізнесоўцы могуць паўдзельнічаць у грамадскім жыцці суполак. Я зараз хацеў бы звярнуцца да ініцыятывы, ідэі, з якой, в прынцыпе, у мяне і пачалося знаёмства з вашай філадэлфійскай суполкай. Гэта ваша ідэя зрабіць такую плошчу, пляц сцягоў. Як там правільна называлася гэтая ідэя? 4 сцягі, 4 нацыі, 1 герой. Таму што Тадеуш Касцюшка, помнік Тадеушу Касцюшку знаходзіцца ў Філадэльфіі, і мы першы раз размаўлялі, по-моему, 2 гады таму. Вот ідэя, з той ідэяй вы ўжо тады хадзілі ў мэрыю Філадэльфіі, размаўлялі з чыноўнікамі, і гэта што змянілася? На якой стадыі праект? Бюракратыя ў Злучаных Штатах не лепшым у Польшы ці ў Беларусі, таму мы яшчэ ў працэсе, і паралельна мы вядзем 2 праекта з уладамі. Наша галоўная мэта, каб дзесьці ў Філадэлфіі у нас вісеў наш бела-чырвона-белы сцяг. Як гэта будзе, у яком фармаце, гэта ўжо не важліва, але ён патрэбен быць. І таму мы
пропихиваем, просовываем, даруйте, просовываем. Ну, дзесьці прасоўваем, а дзесьці і прапіхіваем, да. Так, гэтыя ідэі з гарадскімі уладамі наперш, каб нам дазволілі падымаць наш сцяг кожны год каля сіці-холу. Ну і як другое, каб дзесьці мы его змаглі размясціць, альбо як частка праекта 4 сцягі, 4 краіны, 1 герой у нейкам стане у відзе манумента, ці у нас уже з'явілась новая ідэя, мабыць, мы гэта зробім у фармаце графіці. Таму што Філадельфія мае такую праграму, якая падтрымліваецца гарадскімі ўладамі філадельфійскага графіці. Ты памятаеш, я думаю, калі ты гуляў па нашаму Да, гораду. гуляў, там абалдзенныя графіці, конечно, размаляваныя дамы шыкоўна. Так, і яны тэматычныя. Так гэта спансуецца горадам, то каб табе дазволілі размясціць графіці на нейкім будынке, этот малюнак павінен маць нейкі сэнс. Таму у нас, напрыклад, есть вельмі красивая графіці пра габрэйскую камьюніці, дзе паказана гісторыя прыезду габрэяў у Філадельфію. Тое самае пра ірландцаў, калі я не заблытаў. І вот наша новая ідэя ў тым, што чтобы зрабіць беларускую мурал, дзе галоўным героем у нас застанецца Касцюшка, які таксама з'яўляецца героем і Злучаных Штатаў. І на гэтым мурале у нас таксама будзе наш БЧБ, таксама як вот на лога нашай суполкі. Марыя, я разумею, што как бы вот ёсць заўсёды чаканне ў звычайных людзей там ад бізнеса, што а вот чаму ён не дасць грошай на то, а вот на гэта, не разумеючы, што ну вот можа быць у бізнеса не столькі свабодных грошай, каб ужо раскідавацца направа і налево. І размова не ідзе пра тое, каб нават там падтрымліваць нейкія там глобальныя нейкія праекты, але унутры філадельфійскія. Вот наколькі мясцовыя беларусы, якія маюць там бізнес большы, меншы там ці ввогуле, наколькі яны актыўна ну падтрымліваюць праекты вашай сваёй суполкі, хаця б сваёй, калі не беручы нават там можа быць агульнаамерыканскі кантэкст. Так, я б хацела сказаць, што у нас там чарга стаіць, але на жаль няма такога вялікага жадання ў нашага бізнесу, і мы ўжо адказаліся нават ад той ідэі, што мы там нейкі свой фестывалі будзем рабіць за кошты там спонсоров, что мы будем даваць ім там рекламу, неяк там прасоўваць іх бізнес. Мы пахадзілі, пагрукалі там у ўсе дзверы, папрасіліся і неяк не спрацавала. А чаму? Вот грошай няма, крызіс, шкода, ці беларуская тэматыка не цікавая? Я думаю, што некаторыя бізнесы, на жаль, баяцца такой публічнасці, што там конкретно ты даеш грошы на падтрыманне экстрэміскай Вы ж у свабоднай стране жывіце. Мы так, але я кажу пра беларускі бізнес, які мы просім паўдзельнічаць тым ці іным чынам. У нас ёсць некаторыя кампаніі, у тым ліку вось моя кампанія Sokol JXP, кампанія майго мужа Крокец, ну ўсё за яго грошы мы шмат чаго зрабілі. Это быў такі наш першы ўнёсак, это грошы, на якія мы пачалі рабіць свае нейкія першыя імпрэзы, першыя там дні волі, купалі. Но у нас не хапае нам фінансавай падтрымкі. Але ж это ж не толькі пра фінансавую падтрымку. Нам нужна любая дапамога, валанцёрская дапамога, у тым ліку, можа яшчэ і больш нам нужна, чым нейкія там данаты. Сяржук, калі казаць пра стан дыаспары, вот калі казаць канкрэтна пра Філадельфію, наколькі вось гэтая беларуская, даўняя беларуская хвароба, што мы беларусы любім, каб у нас было усяго па два, закранула і Філадельфію. Ну, памятаеш, з тых часоў у нас было 2 саюза журналістаў, умоўна кажучы, 2 саюза пісьменнікаў. Зараз я ведаю, што ў некаторых краінах, у некаторых суполках, дыаспарах таксама ідзе падзяленне на 2. Вот гэтыя падтрымліваюць Пазняка, гэтыя падтрымліваюць Ціхановскую, гэтыя вот так, а гэтыя вот я з гэтымі не сяду разам пад адным кустом і гэтак далей.
вот як у вас? Ты знаешь, у нас яно так і ёсць. Але ж тут трэба растлумачыць, таму што, як я даведаўся, ёсць такое неправільнае меркаванне ў многіх. Так, у Філадэлфіі ёсць две беларускіх арганізацыі. Наша, Беларусь Freedom Філадэлфія, і яшчэ адна. Але ж суполка, то бок беларусы, яна ў нас адна. Таму што гэта тыя самыя людзі, тыя самыя беларусы, якія прыходзяць на мерапрыемстве, якое арганізоўваем мы, і яны же ідуць на мерапрыемства, якое арганізоўваюць іншая арганізацыя. Ось, то бок, то есть у шараговых беларусаў Філадэльфіі падзелу няма, а ёсць лідар у лідараў. Ну, можна так сказаць, так. І гэта расходжанне у поглядах у нас лежыць на даже не на палітычнай в плоскасці, а я бы так сказаў, у плоскасці мэтаў. Мы прадвігаем БЧБ, мы прадвігаем ідэі дэмакратыі Беларусі і гэтак далей. Іншая арганізацыя, яны стаяць на пазіцыі таго, што ну вось мы беларусы, палітычна гэта как бы не столь важна, што мы, ось наша мэта аб'яднацца тут і неяк вот штосьці там рабіць разам, там по культурной частке, ось, не делать ніякого упора на как бы беларускасць такую палітычную. То есть, умоўна кажуць, а давайте без палітыкі. Вось, і не ўсё так адназначна. Ось гэта так оно и кажется. Это главный как бы довод, калі мы пытались нешта там зрабіць разом. Але ж я не бачу гэтым нічога плохого, тому что ёсць у суполкі людзі, беларусы, якія по розным прычынам ездзяць у Беларусь. Ось, ці, которые на самой справе не цікавяцца. І вот для іх как бы ёсць вот эта вот ниша. То есть яны могуць пайсці на мерапрыемства к іншым беларусам Філадэлфіі, ось, і не баяцца таго, што у них будуць там нейкія праблемы, калі яны паедуць в Беларусь. Ось, а калі ты ідзеш к нам на мерапрыемства, то тут как бы это уже готовый такой кейс для КГБ, скажем так. Ось, таму гэта добра. Гэта добра, што любы беларус находзіць тое, што яму цікава ў Беларусі, то бок мы маем выбор. Правду гавора? Я згодна. Ну, мы не канкурэнты, вось я так бачу нас. Ну, і не ворагі, не канкурэнты, просто мы робім розныя справы. Вось і ўсё. Так і ёсць. Ну, то есть, я разумею так, что, скажем, ёсць пэўныя такія мерапрыемствы, ці даты, ці нешта яшчэ, якое могуць абагульніць усіх. Ну, умоўна кажучы, купалле. Там, ці там, я не ведаю, там, да касцюшкі схадзіць, да помніка, там. Ну, ўжо дзень волі не. Дзень волі не. Ну, гэта быў наш галоўны такі момент, дзе мы вось разыходзімся. Але ж я хочу сказаць, што гэта добра, што у нас ёсць дзве арганізацыі, потому что яны глядзяць на нас, мы глядзім на іх, мы не хацім рабіць то, што яны робяць, але пад нашым уплывам там некаторыя іх мерапрыемствы пачалі праводзіцца па-беларуску, напрыклад. Ці яны падтрымліваць нейкіх там беларускіх мастакоў, ці дзеячоў культуры, якіх яны там прывозяць, ладзяць для іх імпрэзы. То бок, ну, неяк паціху яны ўжо, я б не сказала, што такія ну, уж зусім памяркоўныя. І таму што людзі патрабуюць гэтага. Ну, окей, ты можаш сказаць, што гэтае мерапрыемства там па-за палітыкай, але ну, хто мяне становіць узяць мой сцяг і прыйсці туды? І людзі... Ну, вот я, дарэчы, чуў не Філадэльфіі, там з іншага горада, але таксама амерыканска, калі ўзнікла там святкаванне народнага свят купалі, там ці нешта іншае, і тая частка, вот, которая вот как бы там сказала, а давайте без палітыкі, а на удакладненне, а што значит купалле без палітыкі, сказалі, ну вот каб вот без чырвона-белых сцягоў. То есть это нормально? Ну, можна ж зрабіць там, скажем, для пэўных таких мерапрыемстваў, ну, таго ж купалля, вот,
Ну такой вот как бы, ну вот без палітыкі. Ну во што вам сцяг, калі пойдзеце ў папараць кветку шукаць. Ну гэта мы вяртаемся да свабоды, так? Ну я хочу, вот мне хочется эту кветку, можа, ў сцяг пакладу, заверну. Ну, а што, калі у мяне там татуіроўка, БЧБ, ці там пагоня, так што мне таксама не прыходзіць. І самае... Нейкі там чалавек неправільны, несапраўдны. Цікава то, что тут даже гэта не зависит от нас. У нас на Купале заўсёды есть БЧБ, але ж наши гости, беларусы, якія прыязджаюць к нам на Купале, яны заўсёды прывозяць сваі сцягі. То бок у нас стаят палатки, і на кожнай, амаль на кожнай вісіць сцяжок. То есть цікавасць ідзе не от нас, а от людей, от беларусаў. Так мы же мне кажам, на Купале толькі з БЧБ, калі няма БЧБ, все, не ногой. Слушайте, ну можно сказать, запыт ёсць. Сказать, ну не БЧБ, у нас вот ёсць сцяг Філадельфіі. Ёсць, покажите вот сцяг Філадельфіі. Да, як у пратэсны 20-й год, калі кожная суполка у нас зрабіла свой сцяг, таксама ось вот іншым бокам. Так і беларусы Філадельфіі зрабілі вось сваё лого, дзе у нас... Ну гэта сцяг, это лого Філадельфіі. Ну вот на такім вот фоне. Але таварыш майор можа не паверыць. Так, ему можа не спадабацца гэта. Ну не ўсё трапляе ў кадр. Давай вот так вот я патрымаю на... Не, ты вот туды, вот так вот, каб на твоім фоне было. Карацей кажучы, вот так вот, не як так. Слухайте, давайте трошку за палітыку паговорым. Я так разумею, что вы буквально там не сёння, але заўтра з раніцы на самолет і вяртаецеся ў Філадельфію, тому что там будзе у вас такі візіт афіцыйны здзейсняцца ў Філадельфію. Хто там, што там, з якой мэтай, раскажыце. Я ось даведаўся буквально перад самым эфірам, што у мяне будзе две сустрэчы ў сераду. Таму што наперш я іду ў Сіці-Холл сустракацца там з аднім з counselors, я даже не ведаю, як будзе гэта па-беларускі. Вось, дзе мы будзем абмяркоўваць нашы пытанні наконт сцяга, то есть гэта такая працоўная у нас сустрэча. А ўвечары у нас запланавана сустрэча з Светланай Ціхановскай, якая прыязджае да нас у Філадельфію з лекцыяй у універсітэце UPenn. Вось, і пасля гэтай лекцыі, якая была арганізована амерыканскай стараной, што таксама вельмі цікава, гэта нам паказвае, што ёсць інтарэс у амерыканцаў наконт Беларусі, што там атрымліваецца. Вось, і вот пасля гэтай сустрэчы мы зможам таксама ўжо на нашай земле у Філадельфіі сустрэцца са Светланай. Чаго вы чакаеце, Марыя, ад гэтай сустрэчы? Ну, калі ёсць нейкія чаканні, канешне. Ну, чакання нас ужо дастала. Ну, мы чакаем, як заўсёды, нейкай супольнай супрацы разам, паглядзець, якую падтрымку мы для сваіх праектаў можам атрымаць ад Светланы. Ну і спадзяюся таксама падтрымаць і Светлану тым, што нам важна тое, што яна робіць, і мы паважаем яе працу. І як заўсёды ў размове там вырашаюцца нейкія моменты, нават якія ты не плануеш. Слухайте, вот як мне падаецца, зараз вот акурат такі Светлане больш трэба ваша падтрымка, таму што, ну вот я не ведаю, якая падтрымка з боку яе можа дапамагчы вам, у чым? Ну, калі мы ходзім да ўсіх гэтых counselors, калі ты ідзеш і такі кажаш, ну, я тут Сярожа, я б хацеў гэты сцяг, вось тут у вас памяняць, то яны нам скажуць, ну, Сярожа. Ідзі, Сярожа. Сядзі там і чакай. Лесам. Калі, это просто дае нам іншы ўзровень.
калі мы размаўляем менавіта з амерыканскімі ўладамі, яны хочуць бачыць, што ёсць на гэта запыт, што гэта не толькі там Сярошка ды Марыка прыйшлі тут. Ну чакайце, вы прыйшлі як па-першае, вы прыйшлі як не апошнія, а то і першыя людзі беларускай суполкі, Беларусь Фрыдам, Філадельфія. Па-другое, вы прыйшлі як выбаршчыкі гэтых людзей. То есть вы ўжо не Сярошка там аднекуль з падваротні прыйшоў. Вы прыйшлі таксама людзі как бы з пэўнай такой пазіцыяй і досведам. Так, але ж калі гэта ўсё пачыналася, тут зараз мы уже добра ведаем прадстаўнікоў улады. Ось у нас уже такі напрацоўваны такі рабочы контакт, канал сувязу. Ось, але ж калі мы пачыналі, мы былі вот тым самым Сярожай і Марыйкай, Волей, Антонам, ось, які прыйшлі, ніхто пра нас не ведаў, але ж вот мы зладзілі першае падняцце сцяга. Туды прыйшлі ў нас розныя ганаровыя консулы і гэтак далей. І вот там мы чыталі пісьмо от Светланы, якое она нам перадала для того івента асабіста. І вось гэта как бы падняло уровень, можна так сказаць, нашай арганізацыі ў вачах горада. То бок яны ўбачылі, што гэта не просто там два чалавекі, якія штосьці там такое робяць і пытаюць нас... Кажуць, што не арганізацыя. Так, пра нейкі сцяжок. І ты абсалютна праў. І іх інтарэс – это выбаршчыкі. Ось, таму ім вельмі цікава працаваць з суполкамі. І чаму яны падтрымліваюць нас? Таму што праз нас яны жадаюць дагрукацца до вот гэтай беларускай дыяспары, каб, калі прыйдзе час выбараў, яны прагаласавалі за тых ці за гэтых. Я памятаю, калі я мінулы раз быў у Філадельфіі, мы разам з табой, ну ты вот далучыў да магчымасці паглядзець, як это адбываецца, мы хадзілі на сустрэчу ў мэрыю з віцэ-мэрам. Гэта был таксама канцлер. Ну, то есть той чалавек, які прэтэндаваў на ролю, ну, то есть на выбарах стаць, можа быць, мэрам горада. Ну, здавалася б, у яго інтарэсах было б усякім чынам падтрымаць вашу ідэю, заручыцца вашымі галасамі такім чынам. Чаму не спрацавала? Так і было. Так і было. І ён, Дэвід О, кандыдат у мэра Філадельфіі, ён вельмі дапамагаў нам. Праз яго мы много чаго дабіліся. І новых контактаў на новых узроўнях у тым ліку. Так. Ну, не адбылося, таму што, як я казаў, спачатку бюракратія і любы працэс ідзе вельмі марудна. Так. Давайте яшчэ закранем тэму ўсё ж таки беларускай тэмы, беларускага пытання і наколькі яно ў Амерыцы зараз, ну как бы на слуху, не на слуху. Вось Марыя сказала про тое, што ну там как бы нам трэба нагадваць пра сябе. Сапраўды ўжо забыліся. Я разумею, што 20-й год быў далёка і ўжо как бы ўсё астатняе, але вот беларускае пытанне, здавалася б, пастаянна яго падкрэсліваюць, ці ўжо не прыслухоўваюцца, як яно працуе гэта? Ну, я лічу, што нам патрэбна кожны дзень пра нас казаць і заручацца падтрымкай, таму што ну, людзі стаміліся. Не толькі ад таго, што адбываецца ў Беларусі, ну, ва ўсім свеце, там вайна ідзе ва ўкраіне. Некаторыя людзі проста ўжо не вытрымліваюць, яны адключаюць там тэлефоны, не чытаюць навіны, не сочаць, пытаюцца неяк наладзіць сваё жыццё па-за межамі вот гэтага хаосу. Таму ну, такая работа павінна праводзіцца яшчэ мацней, потому что так мы губляем людзей, якія гатовыя нешта рабіць. Нават тых, хто быў там суперактывіст некалькі гадоў таму, настолькі ўжо выжатыя, стомленыя, што ёсць людзі, якія мне кажуць, ты ведаеш, я нічога ўжо не хочу, я ўжо не хочу нікому дапамагаць, я просто хочу легчы і не праснуцца. Так устаў. Сяржук, але ці атрымліваецца, ну ладно, все ж таки і ад горада, і ад штата вашага ідуць людзі ў кангрэс, кангрэсмены. Ці ёсць у вас нейкія магчымасці, доступ праз сваіх кангрэсменаў даносіць беларускае пытанне?
Так, абсолютно. І гэта большая частка той працы, якую робіць АБА. В АБА у нас ёсць... Я вот менавіта як да віцэ-прэзідэнта АБА цябе вот і звяртаюся. Так, у нас есть комитет по працы с Конгрессом. Гэту зіму ці весну я уже запамятаў. Мы былі у Конгрессе, і вось наша праца была. Мы хадзілі от кабінета к кабінету з нашай брашуркай, з лістом про Беларусь, і вось как бы пытались дагрукацца до гэтых конгрессменаў і сенатарам. Таму што, як казала Марыя, час прайшоў, Беларусь у пазітыўным ключе знікла з медыйнай павесткі, але нам трэба трымаць ёх дзеці на паверхнасці. Ось таму што зараз у нас беларуская, скажем так, известнасць, яна негатыўная из-за пазіцыі лукашэнкаўскай Беларусі у вайне з Украінай. Ось, і таму зараз гэта асабліва важна нам нагадваць, што, глядзіце, ось тыя, хто падтрымліваюць вайну, гэта не беларусы. Гэта лукашысты, гэта Беларусь наша акупаваная страна. Ось, і сапраўдныя беларусы, яны самі пастрадалі ў 20-м годзе, былі там закатаваны, замучаны, і што мы падтрымліваем Украіну. Мы з імі на ўсіх івентах, так, на мітынгах, нас вельмі добра ведаюць, украінская суполка у Філадэлфіі, і дзякуючы гэтаму у Філадэлфіі ніколі не было ніякага хейту к беларусам. А я ведаю аб тым, што асабліва калі пачалась вайна, такое было в других гарадах. Зараз, безумоўна, там не кангрэсменаў на дадзеным моманты гэта не тычыцца, выбары прэзідэнцкія, але я так разумею, што ўсё адно праз і да прэзідэнцкай адміністрацыі новага прэзідэнта, а праз пэўны час кангрэс зменіцца, кангрэсмены новыя, давядзецца па-новаму прыходзіць і даносіць, і расказваць пра Беларусь? Па сутнасці так, за то, што у нас адбылося, калі выбралі новага мэра, нам прыйшлося, так сказаць, з нуля строіць, будаваць гэтыя нейкія стасункі з ёй. Слушайте, ну, новый мэр, яна ж не прыйшла аднекуль там, ну, я не ведаю, з іншага штата прывезлі яе, вам паставілі. Яна ж была тут, яна што, нічога не ведала? Так, ну, мы там дагрукаліся да аднаго чалавека, і з ім размаўляем, і ён прасоўвае нашу там павестку, але ж гэта усе астатнія могуць не ведаць. Мы не настолькі знакамітыя, і наша беларуская тэма, каб нас усе ведалі. І нават калі ведаць, ну так а што ёй? Ну гэта ж нам патрэбна, не мэру. І каб ты панимаў, на ўзроўні горада, таксама як і на ўзроўні страны, калі прыходзіць новы мэр ці новы прэзідэнт, яны полностью змяняюць сваю адміністрацыю. То бок, калі у нас прыйшла новая жанчына-мэр, то да, усе тыя контакты... Мы згубілі ўсе контакты, якія мы напрацоўвалі на працягу там сталага часу. Да, нам прыйшлось будаваць гэта ўсё спачатку, ну, с небольшой дапамогай, то есть нам перадалі там нейкія контакты, і потом уже знизу мы пачалі гэта будаваць опять уверх. І вот той факт, што мы удзельнічаем у мітынгах других суполак, гэта таксама дапамагае, таму што туды прыходзяць прадстаўнікі гарадскіх улад. Ось, і для нас гэта такі таксама нетворкінг. То есть мы бачымся, беларусы, і мы штосьці ўжо можам абмеркаваць там жа. І можам сказаць, а вот у Бостоне мэр зрабіў ім такое, а вы нам не робіце. Ёсць прыклады. Ну і давайте, может быть, яшчэ вот эту тэму закранем, менавіта супрацы з іншымі суполкамі.
Я памятаю там пэўны час таму, там полгода ці можа год ужо нават таму ты быў у мяне в эфіры разам з прадстаўніцай украінскай дыаспары Філадельфіі. Вы тады ладзілі сумесныя зборы, збіралі ахвяраванні на дапамогу параненым і гэтак далей. Наколькі вось гэтая супраца сумесная ідзе, ці атрымліваецца ладзіць, можа быць, апроч такіх вось, можа быць, дабрачынных збораў, нейкія іншыя сумесныя акцыі, я не ведаю, там можа быць якія-нибудь сумесныя святкаванні, сумесныя канцэрты, сумесныя праз канцэрт, там, напрыклад, зборы нейкіх на нейкія агульныя патрэбы, там, падтрымкі там Украіны, беларускіх добраахвотнікаў і гэтак далей. Так, дзяўчына, з якой мы былі з табой у прошлым эфіры, гэта Ірына. Яна заснавательніца арганізацыі Revived Soldiers Ukraine, якая дапамагае параненым ваярам рабіць вельмі сложныя такія аперацыі по восстановлению параненых рук, ног і гэтак далей. І мы правялі з ёй праект, у якім удзельнічала і Беларусь Freedom Philadelphia і АБА. То бок мы сабралі сродкі на лячэнне салдата. Таксама з іншай украінскай суполкай грамадскай мы рабілі некалькі такіх культурніцкіх івентаў. Адзін з іх называўся Dream for Ukraine. Гэта был такі black tie, такой коктейл парі в вельмі цікавым месцы Філадельфіі. Калі прыедзеш у наступны раз, мы табе зводзім туды, пазнаёмішся з хазяінам гэтага месца. І гэта было такое как бы коктейл парі і аукцыён. І вось за гэты аукцыён мы забралі штосьці блізка до 60 тысяч доляраў, якія пашлі на падтрымку украінскіх гуманітарных праграм. І праз такого роду мерапрыемства мы таксама нагадуем пра беларусаў, таму што у гэтым мерапрыемстве і яшчэ в адном канцэрце, які украінцы ладзілі у Kimmel Center, такі вялізны у нас канцэртны зал Філадельфіі, мы прывезлі туды нашого зорку Ілью Сельчукова. І беларускі выканаўца выступіў у нас разам з украінцамі. Опять-таки, гэта былі як сімвал таго, што сапраўдныя беларусы, яны мы разам з украінцамі. Сельчуков, гэта, конечно, сила. Дарэчы, Сельчуков быў у нас таксама в эфіры і ў праграме Ідэя X. Так што, калі ласка, каму цікава, можете зайсці ў наш архіў праграмы Ідэя X і паслухаць разважанні Ільі пра нацыянальную ідэю. Мне ўвогуле вельмі падабаецца, і гэта не толькі філадельфійскай суполкі справа, а ўвогуле абы і суполак у іншых гарадах ЗША, калі вы ладзіце такія агульнаамерыканскія туры пэўным беларускім творцам. Я ведаю, што з такімі турамі у вас праехаў і Пугач, і Стыльскі, і Маляваныч быў, і Вольскі колькі разоў ездзіў, і Доўгушаў, і іншыя людзі. Я, дзякуючы вашай падтрымцы, таксама праехаўся па гарадах з нацыянальнай ідэяй і ў пошуках нацыянальнай ідэі таксама. Таму у гэтым накірунку працягваеце працу. Я ведаю, што плануюцца нейкія там такога ж кшталту імпрэзы. Каго чакаеце да сябе? Мне трэба паглядзець мае шпаргалкі. Да, таму што планов у нас много. Ну вот, у нас из того, что плануется у ближайший час, проекты «З нами цікава», «Література і АБА», «Беларуская Америка». Ось, гэта такія, ну, гэта проекты такія больше, как бы, унутреннія беларускія. С выканаўцамі адсель пакуль как бы у нас нічога няма такого, да, готова. Мы пачалі працаваць з Na'vi Band, ось, але ж праца яшчэ у нас не завершана. Ось, то есть так, мы іх чакаем і спадзяемся, што яны да нас даедуць. І ось у гэтым галоўная мэта існавання АБы
што АБА гэта пляцоўка, гэта асацыяцыя удзельнікаў разных суполак, якая існуе для таго, каб ідэя, якая радзілась у адной суполкі, каб яна магла разрасціць да чагось такого вялікага, і інфармацыю, гэта там кантакты нейкай адной суполкі маглі выконаць таксама усе іншыя. Ну што ж, дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Калі трэба да вас звярнуцца, вам прапанаваць, з вами звязацца, і канкрэтна з філадельфійскай суполкай, і, можа быць, з АБАй, куды параіце, у якую дзюрку пісаць, крычаць? Усё вельмі проста. Па ўсіх дзірках. Па ўсіх Facebook, дзірках. Telegram. Facebook, гэта шукаеце беларусы Філадельфіі ці Беларусь Freedom Філадельфія, і вось вы нас знойдзеце. Telegram, таксама Беларусь Freedom Філадельфія. Instagram таксама, і YouTube таксама. Ось, то есть, калі вы просто даже набярэце у Гугле Беларусы Філадельфія, то вы попадзеце на нас. Ну, гэта Філадельфія, калі кажам пра АБА больш шырэйшыя, там выйсці на агульнаамерыканскі фармат. Мы вас выведзем, калі трэба. То тады abatogether.org. Да. Карацей кажучы, праз галаву няма чаго скакаць. Вось віцэ-прэзідэнт, да яго спачатку, а потым ужо глядзіш і да прэзідэнткі, да Ганны Шарко. Дойдзем, Ганна, прывітанне. Чакаем вас таксама ў нашай студыі. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я думаю, што не адзін раз мы яшчэ будзем сустракацца, як на варшаўскай, так і на філадельфійскай, амерыканскай, ну і вельмі чакана на беларускай зямлі. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна і вольна.